Даніил Ляхоўчанка, выпускнік Гомельскага медуніверсітэта, актыўны ўдзельнік алімпіяд і выдатнік вучобы. У якасці профіля малады чалавек абраў для сябе шлях траўматолага-артапеда і актыўна практыкуецца ў накірунку. Літаральна праз пару месяцаў ён папоўніць штат Мазырскай гарадской больницы. Я считаю, что благодаря знаниям и навыкам, полученным на базе интернатуры, я могу повысить качество оказания медицинской помощи города Мозыря и Мозырского района. Коллега Даниила по цеху, будучи анестезиолог-реаниматолог Анастасия Ярахно. Дзяўчына праходзіць інтэрнатуру на базе больницы хуткай меддапамогі і прымае актыўны ўдзел у маніпуляцыях. Якасная практычная падрыхтоўка, добрая падмога для адаптацыі на першым працоўным месцы. Когда я узнала, что еду на отработку в город Хойники, именно врачом-анестезиологом-реаниматологом, я была очень рада, потому что в этой профессии я была заинтересована. Я держу связь с будущим нанимателем, то есть главврачом Хойницкой центральной районной больницы, и при переезде мне пообещали арендное жилье, материальную поддержку как молодому специалисту. Ощущение, что меня там ждут, есть, безусловно. Перспектива переехать на периферию молодых и амбицыйных не палохае и не залежыць ад сямейнага статуса. Будучы педыятр Вячаслаў Шык пачне весці прыём маленькіх пациентаў у Добрушы ужо гэтым летом. Разам з ім пераедзе і жонка интерна. Мы вообще распределены вместе с моей супругой. Она врачом общей практики, я врачом-педиатром. Мы в целом довольны более чем. Хороший город, красивый город. Уже там был в командировке. В прошлом месяце как раз-таки коллектив принял отлично. Все великолепно, никаких жалоб. На месцы маладым спецыялістам прадастаўляюць жыллё, працоўныя і сацыяльныя гарантыі. Прыемны бонус праходжання стажыровак на самых высокіх узроўнях, сістэма настаўніцтва і магчымасць атрымання дадатковай кваліфікацыі. Асабліва чакаюць на месцах педыятраў, стаматолагаў і хірургаў. На дадзены момант укамплектаванасць устаноў аховы здароўя Гомельшчыны ўрачамі па занятых пасадах складае 97,6%. Сёлета ў арганізацыі в обласці прыбудуць яшчэ каля 260 спецыялістаў. Пакуль выпускнікі заканчваюць інтэрнатуру і чакаюць выніковы экзамен. Да месцаў накіравання яны прыбудуць да 1 жніўня.